У агроградку Свіслич Осіпоївського району ентузіасти імкнуться створити в'язковий ботанічний сад. Автор ідеї – господиня місцевої агросадіби на центральній площі у церкви. Уже є алея бризлінників і квітники. Алея у планах поширення ботанічного саду. Це алея бересклетів. А всім миром ми її сажали. Аматорський ботанічний сад у Свіслачі посадили на високому узбережжі речки ля Свято-Мікольської церкви. На наведенні парадку на території працювали в'язковці. По крайній мірі, начало вже заложено. І якщо люди прийшли і зробили це начало, то, я думаю, прийдуть і продовжать, і буде у нас ботанічний сад. У гэтую алею укладзена немала працы, там, дзе кветкі, раней былі сметнікі. А цяпер тут можна адпачыць і здаровы шпацыр, і ароматэрапія ад кветак, і медытацыя з відам на неабсяжныя зялёныя краявіды. Гэта мечта, што тут будуць хадзіць людзі, любавацца ўсім гэтым, радавацца, наслаждацца, радавацца, прежде ўсё. Для чого чалавек радзіўся і жыве? Для радасці, я считаю. Для радасці. Радасці. Агроградок Свіслач – маляўнішае месца ў Асіпоіцкім раёне, дзе зліваюцца Бярэзіна і Свіслач. У агроградку жывуць 650 чалавек. Людзі працуюць у сельскай гаспадарцы. За апошнім часам тут стаў актыўна развівацца агроэкатурызм. На сегодняшний день в Свіслачі имеется 6 агроусадьб. Ну, скорее всего, это связано с тем, что здесь очень красивые виды. Опять же, как я говорю, две реки протекают. Поэтому здесь очень много отдыхающих в летний период. И здесь довольно недорогие услуги, поэтому это притягивает. Сама Марія Васильевна стала господиней агросядзібы, калі стала меркаваць, як ёй утрымліваць вялікі сельскі дом. А цяпер, калі свая справа пайшла, хочацца паказаць людзям і сапраўдную беларускую гасціннасць, і свой прыгожы край. А чаму бы нам не мець? И свой сад сирени, и свой сад роз, и свой сад яблони, и свой сад тюльпанов. Почему бы не иметь? Если у меня будет поддержка, то все это будет, невременно будет. Я верю, я в это верю. У Свіслачі ёсць цудоўныя помнікі гісторыі. І замчышча, рэшты пабудовы 18-га стагоддзя, што прыгожа стаіць над рэкамі. І дом Базыля Яцко, помнік архітэктуры. Але жыхары імкнуцца зрабіць і свой уклад ва ўпрыгожанне вясковага жыцця. Сняжана Крыжэвіч, Лона Іванова, Юрый Аўласцоў, навіны рэгіён.